Дзе знайшлі Лукашэнку разам з малодшым сынам? Чаму яго прыхільнікі пачалі вайну паміж сабою, а таксама смерць чарговага маладога сілавіка і геніяльная схема заробку на беларускіх ідэолагах? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка, як і чакалася, знайшоўся. Пасля невялікай паўзы ён усплыў у Віцебску, дзе адкрываў чарговы славянскі базар. І вось тут звяртае на сябе ўвагу адзін цікавы момант. Як Лукашенка ходзіць, у жывым эфіры не паказалі, замяніўшы гэта агульнымі планамі ці тварамі гледачоў. У выніку атрымалася, што вось ён раптам стаіць на сцэне каля вядучых, а пасля перабіўка і хоп, Лукашенка ўжо за трыбунай. Цікава, што там было, калі гэта вырашылі выразаць з трансляцыі. Праўда, пасля прамовы Лукашенка пайшоў у людзі разам з малодшым сынам Мікалаем, і было бачна, што асабліва нічога страшнага з ім няма, але лёгкае кульганне заўважнае. Памёр чарговы малады сілавік. Стала вядома пра заўчасную смерць 40гадовага міліцыянта з Калінкавіч Віталя Дулуба. Апошнія 7 гадоў ён быў міліцыянерам-кіроўцам у патрульна-паставой службе калінкавіцкай міліцыі. Апошняе вядомае званне Дулуба прапаршчык. Што стала прычынай раптоўнай смерці сілавіка, пакуль невядома. Барацьба жабы і гадзюкі. Ці бойка сутулых з вамбатамі. Сярод праўладных блогераў і прапагандыстаў працягваецца грызня. Усё пачалося з выступу блогера Дзім Дзімыча на славянскім базары, які не спадабаўся частцы лукашэнкаўцаў. Пасля панеслася. Азаронак паабяцаў іншым лукашэнкаўцам чысткі і арышты, а цяпер дайшло і да асабістых абразаў. І рэч тут не ў тым, што адна частка падтрымлівае таго Дзім Дзімыча, а іншая супраць. Раздрай паміж ябацькамі ў тым, наколькі можна выносіць на публіку праблемы і ў якім тоне. Прасцей кажучы, гэта тыпу спаборніцтва. Хто больш любіць Лукашэнку і хто больш правільна ненавідзіць яго апанентаў. Дайшло нават да камедыі. Праўладны палітолог Дзермант назваў даносчыцу Бондарву адмарожанай студэнткай. Але хамаватая блогерка за словамі ў кішэню не палезла і ў адказ абазвала Дзерманта патлатым латэнтным прыхільнікам нетрадыцыйных стасункаў. І гэта мы трохі змягчылі арыгінальную фармулёўку. А дадатковага вяселля гэтай сітуацыі надае той факт, што Дзермант і Бондарва члены беларускай камуністычнай партыі. Абое яны распаўсюджваюць ідэі фашысцкага і чарнасоценскага толку, усхваляюць Аляксандра Лукашэнку і створаны ім рэжым, а таксама заклікаюць узмацніць палітычныя рэпрэсіі. Пры гэтым дзейнасць абаіх фінансуе беларуская адміністрацыя. Бондарву працаўладкавалі ў газеце Кампартыі, былому лідару якой даверылі святая святых, пасаду старшыні цэнтрвыбаркама, а Дзермант акарбляецца ў якасці прапагандыста, праводзіць палітінфармацыі і выступае ў СМІ. Але ж, як бачым, у інтэрнэце гэтай персанажы цяпер б'юцца не на жыццё, а на смерць. І гэты раскол паміж лукашэнкаўцамі пачаўся не сёння. Асабліва ён стаў заўважным пасля пачатку вайны. Праўладныя персанажы падзяліліся на два умоўных лагера. У сваёй пазіцыі абодва падтрымліваюць Лукашэнку, толькі адныя лічаць нацыянальныя беларускія каштоўнасці пагрозай парадку, а іншыя важным складнікам незалежнасці, хоць і ў сваёй інтэрпрэтацыі. Калі вы не ведалі, то гэтыя два лагеры нават прыдумалі адно аднаму абразлівыя мянушкі. Лукашэнкаўцаў, якія вельмі любяць рускі свет тыпу Бондаравай і кампаніі, іх праўладныя апаненты называюць вамбатамі. У адказ рускамірцы называюць сваіх апанентаў сутулымі. Пра паходжанне гэтых мянушак не пытайцеся, чаму так да канца не разумеюць нават самі аматары Лукашэнкі. Але ж цяпер перад уладамі, якія сваімі рукамі выкармілі гэтых і вамбатаў, і тых сутулых, стаіць цікавая задача. Цяпер ім неяк трэба прысмірыць скандалістаў, каб яны, калі не заціхлі, то перасталі ладзіць бясконцыя разборкі паміж сабою. Геніяльная схема заробку адных лукашэнкаўцаў на іншых. Дэталі расказаў партал «Зеркала». Ёсць у Беларусі такое таварыства пад назвам «Веды». Гэта такая дэкаратыўная праўладная структура, якая праводзіць дыялогавыя пляцоўкі і іншыя падобныя сустрэчы, куды заганяюць студэнтаў ці бюджэтнікаў. Цяпер гэтае таварыства запрасіла ідэалагічны актыў Магілёва на семінар. Цытата пра моцнага лідара, гаранта стабільнасці і бяспекі, прасцей кажучы, пра Лукашэнку. Дакумент з запрашэннем разаслалі ў бюджэтныя арганізацыі Магілёва, і тут ёсць адразу некалькі цікавых нюансаў. Па-першае, каб паслухаць пра Лукашэнку, бюджэтнікі мусяць заплаціць амаль па 70 рублёў. А па-другое, для гарадскіх ідэолагаў і кадравікоў дзяржпрадпрыемстваў удзел у семінары абавязковы, бо правяраць будуць па спісах. Гэтыя спісы гарадскія арганізацыі загадзя адправілі ў аддзел ідэалогіі магілёўскага гарвыканкама. Прычым кантралююць лукашэнкаўцаў як школьнікаў. Заплаціць, запісацца, але не прыйсці нельга. Прысутных будуць адзначаць. Крыху раней
сысці таксама не варыянт, бо на лекцыі чакаецца кіраўніцтва з аблвыканкама. Вось такі вось парадокс сучаснай Беларусі. Каб пракарміць адных лукашэнкаўцаў, грошы на гэта збіраюць у іншых. У вядомага шоумена, былога тэлевядучага АНТ Івана Падрэза адабралі кватэру ў Беларусі. Пра гэта расказаў сам Іван. Цытата: «Кватэра, якой я афіцыйна валодаў, цяпер канфіскаваная. Маю 78гадовую маці выселілі з яе. Яна правяла 3 тыдні ў шпіталях, а затым у сяброў». Канец цытаты. Прычым кватэру не проста забралі, яе яшчэ і паказальна разграмілі, параскідаўшы і адзенне, і мэблю. Прычынай гэтых дзікіх дзеянняў лукашэнкаўцаў стаў удзел Падрэза ў выбарах у каардынацыйную раду. Сілавікі хваліліся, што ўсіх датычных да гэтых выбараў чакаюць крымінальныя справы і канфіскацыя маёмасці. Крыміналкі завялі больш чым на 250 чалавек. Усіх абвінавацілі ў экстрэмізме і змове з мэтай захопу ўлады. Калі ў кагосьці з фігурантаў нешта засталося ў Беларусі, то на маёмасць накладуць арышт, а пасля суда адбяруць. Так што гэтая гісторыя з Падрэзам, на жаль, не апошняя. Новая бяда Эдуарда Бабарыкі. Сёння стала вядома, чым скончыўся чарговы суд над хлопцам. Эдуарда, які ўжо адбывае 8гадовы тэрмін у калоніі, дадаткова прызналі вінаватым у непадпарадкаванні адміністрацыі і далі яму яшчэ 1,5 года за кратамі. Прычым суд праходзіў проста ў памяшканні калоніі. Вырак вынес суддзя Павел Карцінін. Раней ён ужо быў заўважны ў палітычных справах. Напрыклад, за каментары ў інтэрнэце Карцінін даў 2,5 гады калоніі пенсіянерцы з анкалогіяй. Дзве добрыя навіны ад беларускай опернай зоркі Маргарыты Ляўчук. Па-першае, Маргарыта выйшла замуж. Яе абраннікам стаў украінец Руслан Карнейка, які служыць у супрацьпаветранай абароне Украіны. Ён камандзір аддзялення зенітна-ракетнага артылерыйскага ўзвода. Вяселле яны гулялі ў Харкаве, прычым і жаніх з нявестай, і госці былі ў вайсковай форме. Дарэчы, для Ляўчук гэта ўжо 3-й шлюб. Ну і другая навіна. Маргарыта расказала, што цяжарная і чакае сваё першае дзіця. Так што шчыра віншую маладых і жадаем ім шчасця і мірнага неба над галавой. У Беларусі з'явілася новае забароненае слова, і гэта чык-чырык. А вот такого вы чык-чырыка видали? Прячется. За гэтае відэа жыхара Брэста затрымалі сілавікі. Мужчыну прымусілі на камеру прасіць прабачэння і казаць, што ён, цытата, любіць уладу і радзіму. Але што такога парушыў берасцеец і за што ён павінен выбачацца, ніхто нават не разбіраецца. Сілавікам не спадабалася, а значыць гэтага дастаткова, каб схапіць чалавека, а пасля яго прыніжаць. Ці будуць нейкія іншыя наступствы для затрыманага мужчыны, пакуль невядома. Дзікуха адбылася ў Гомелі. Гульня на більярдзе скончылася крывавай драмай. Канфлікт паміж двума мужчынамі пачаўся з дробязі. Адзін з іх выпусціў на падлогу більярдны шар. Мужчына, які гуляў за суседнім сталом, стаў над ім кпіць. Слова за слова, выйшлі пагаварыць на вуліцы, там пасля і пачалася бойка. У выніку адзін скруціў свайго апанента барацьбітаўскім захопам, але той не разгубіўся, учапіўся зубамі ў вуха суперніка і адкусіў частку апошняга. Прычым, пасля мужчыны памірыліся. Кусачы більярдзіст нават выплаціў пацярпеламу грошы за маральную і матэрыяльную шкоду, але ад крыміналкі гэта яго не выратавала. Сілавікі завялі справу, а суд прысудзіў зубастаму мужчыну 2 гады хатняй хіміі. У беларускіх лясах знікаюць людзі. Беларуская міліцыя паведамляе, што кожны год у лясах губляецца ад 120 да 400 чалавек, прычым, як правіла, гэта пенсіянеры. Сёлета ж у лясах знікла аж 36 беларусаў, прычым пошукі 9 чалавек працягваюцца і па сёння. Напрыклад, проста цяпер у Брэсцкай вобласці шукаюць жанчыну, якая пайшла ў грыбы і не вярнулася. Яе не могуць знайсці ўжо 12 дзён. Таму нагадаем, што выпраўляючыся ў лес, заўсёды бярыце з сабою запас вады і ежы, добра зараджаны тэлефон, а таксама насіце каляровую, а не манатонную вопратку. Гэта дапаможа вас адшукаць, калі раптам нешта здарыцца. Затрыманні адбыліся на мазырскім нафтаперапрацоўчым заводзе. Вядома, што сілавікі схапілі як мінімум 2 работнікаў. Гэта галоўная рэдактарка завадской газеты «Мазырскі нафтаперапрацоўшчык» Святлана Богуш і спецыяліст завода Валерый Бойша. Прычым Бойша адданы лукашэнкавец. Ён 59гадовы памочнік генеральнага дырэктара па грамадзянскай абароне. Літаральна на днях Бойша уручаў на прадпрыемстве ганаровыя граматы санітарнай дружыне. Узгадваўся гэты персанаж і ў пачатку года, калі заклікаў удзельнічаць у выбарах. Цяпер абаіх вінавацяць у распаўсюдзе экстрэміскіх матэрыялаў. Падобна, што сілавікі заўважылі нейкія старыя рэпосты ў сацыяльных сетках затрыманых.
Надзею Лапцёнак са Стапцоўскага района судзілі ў снежні 23-го года, але падрабязнасці суда сталі вядомыя толькі цяпер. Жанчыну абвінавачвалі ў закліках да санкцый, абразе Лукашэнкі, распаліванні варожасці, абразе прадстаўніка ўлады, уваходжанні ў экстрэмісцкае фарміраванне і абразе суддзі. Прысуд 6 гадоў калоніі. Судзіў Надзею Сяргей Кацар, які лічыцца адным з самых жорсткіх палітычных суддзяў. Ён працаваў па некалькіх дзясятках палітычных крымінальных справаў, па якіх прысудзіў дзясяткі, калі не сотні гадоў зняволення. Адзначыўся Кацар і ў адміністратыўных палітычных справах. Толькі па вядомых ён прысудзіў каля 1500 сутак арыштаў і больш за 27 000 рублёў штрафаў. Трагедыя адбылася ў Барысаве. Там, дзе 15гадовыя сяброўкі прыйшлі да ракі пазагараць, і ў нейкі момант яны падышлі да берага прамачыць ногі, але зваліліся ў ваду і пачалі тануць. На крыкі дапамогі падспеў 17гадовы хлопец, які пражываў непадалёк. Адну з дзяўчынак яму ўдалося выратаваць, а другая, на жаль, загінула. Экзатычны госць у Мінску. Незвычайную змяю заўважылі проста ў сталічным двары. Занепакоеныя жыхары выклікалі ратавальнікаў, якія злавілі паўзуна і перадалі ў мінскі заапарк. Аказалася, што палохацца было няма чаго. Гэта была не ядавітая малочная змея Кэмпбела, якая людзям нічым не пагражае. Праўда, адкуль яна ўзялася ў Мінску, незразумела, бо такія змеі жывуць звычайна ў Мексіцы. Падобна, што каляровая рэптылія збегла ад гаспадара, які трымаў яе проста ў кватэры. Што можна рабіць з дапамогай беларускай каўбасы? Напрыклад, забіваць цівікі ў сцяну. Гэта і зрабіў адзін з беларусаў і нават засняў працэс на відэа. Прычым з каўбасой ад такога нічога не здарылася. Калі што, гэтая каўбаса называецца Коза Ностра, як сцвярджае сам аўтар роліка, яна вельмі смачная. Адно што толькі праблема нарэзаць і паламаць таксама. На відэа хлопец спрабуе гэта зрабіць, але яна толькі крыху гнецца. Гумарысты ў каментарах ужо раяць аўтару роліка не есці гэтую каўбасу, а выкарыстоўваць яе як сродак самаабароны. Спёка змянілася дажджамі, і Беларусь паплыла. Вось што адбывалася ў Гродні. Прычым такая сітуацыя для мясцовых жыхароў ужо звыклая. Многія вуліцы пераўтвараюцца ў рэчкі пасля любога моцнага дажджу. А вось так пасля залевы выглядаў Барысаў. На некаторых вуліцах вады было аж да калена. Вось такія навіны пятніцы. Не забывайцеся, што ўвечары нядзелі на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце свае лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.